Трымаем запаленыя свечкі, будьце асцярожныя. Вас вельмі прашу. Узрадуйцеся ўжо хоры анёла ў небе. Узрадуйцеся, Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, опрамененая узнёслым бляскам, Бог освятіў цябе промень спрадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёле, наша маці, аздобленная зянням іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Пан з вами. У гору серці узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва усім сэрцам, розумам і пабожным спевам праслаўляць нябачнага Бога, Айца ўсемагутнага і Сына Яго адзінароднага Езуса Христа. Ён справядліваму Айцу заплаціў за доўг Адама і сваёю крывёю знішчыў запіс старадаўняй віны. Гэта і ёсць тыя пасхальныя святы, падчас якіх забіваюць сапраўднае ягнятка і яго крывёю асвячаюцца дамы вернікаў. Гэта тая ноч, у якую ты вывеў з Егіпту наших прайцоў, сыноў Ізраэлевых, і па сухім дне перавёў праз чырвонае мора. Гэта тая ноч, якая святлом вогненнага слупа грахоў рассеяла цемру. А сёння гэтая ноч усіх веруючых у Хрыста па ўсёй зямлі вызваляе ад даўніх правінаў і змроку граху, вяртае ласку
і злучає у суполя святих. Гета тая ночь, у якую Христос, разорвавши путы смерти, пероможцам выходить с подземных нетрав. О, якая дивосная для нас Твоя ласка! О, якая невымовная любовь! Каб откупить слугав, Ты отдал Сына. О, сапраўды, абавязковым быў грэх Адама, бо яго згладила смерть Христа. О, щасливая вина, якую знищив таки великий Откупитель. Святость гэтай ночи прогоняє злость, змывае провины и вертае ласку упавшим, а засмучаным радость. О, сапраўды благословленная ночь, у якую злучается земное з небесным, а справы боские з людскими. У гэтую ночь полную ласки прими, святый Ойче, вечаровую ахвяру прославления, якую Табе складае святый костёл, урачисто ахвяруючи руками своих слугаў гэтую свечку, плён працы пшалінагорою. Тому просим Тебе, Пане, каб света, что на хвалу имя Твоего ахвярованы, нестомно палы мне, рассеиваючи темру этой ночи, и приняты Тобою, як приємний водар, нехай злучиться со святлом небесним. Нехай же он полымнее аж до світання, покуль не взыйде сапраўднае сонца. Иисус Христос, Твой Сын з мертвых повсталы, який освятил род людский своею ясностью, и с Тобою живе и владарить на веки вечные. Амен. Все потушим свечки зараз. Дорогие браты и сестры, урочисто распочавши пасхальную вигилию со спокойным сердцем, послухаем Слово Божие, разважаем, як у минулые часы Бог збавил народ свой и нарешті послал нам своего Сына як Откупителя. Молимся, ка Бог завершил пасхальную справу збавления и привел нас до полного откупления. Коли ласка, сідайте.
Читання книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. І сказав Бог: учинім чоловіка поводле нашого образу і нашого подобенства. Няхай панує над рибами морскими, над птаством небесним, над живелами, над усею землею і над усяляким ползуном, що ползає по землі. І створив Бог чоловіка поводле свого образу, поводле Божого образу створив його, створив мужчину і жінчину. І благословив їх Бог, і сказав їм: плодитеся і розмножайтеся, наповняйте землю і володайте ею, пануйте над рибами морскими, над птаством небесним і над усіми живими істотами, які рухаються по землі. І сказав Бог: вось я даю вам усялякую траву, що розсяває насіння по всій землі, і усялякое древо, плод якого розсяває насіння, каб яны былі вам на спожиток. А всім живим істотам на землі, і всялякому небесному птаству, і всяму, що повзає по землі і має в собі дихання життя, я даю на спожиток усялякую зеляніну. І так сталося. І убачив Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добрым. Гэта Слово Божие. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Ты умацаваў зямлю на яе асновах, не пахіснецца яна ніколі. Безданню, як вопраткай, пакрыў яе, па-над горамі узніклі воды. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Ты крыніцы спасылаеш у даліны, паміж гор цякуць яны. Над імі жывуць птушкі нябесныя, і сярод лісця спяваюць. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. З вышыні сваёй Ты поіш горы, плёнам спраў Тваіх зямля насычаецца. Ты чыніш, што расце трава для жывёлы і расліны на карысць чалавеку. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Благослови душа моя Пана. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць.
Усемогутный вечный Боже, дивосна, Ты во всех своих справах. Ученик оботкупленный Тобою народ зразумев, накольки цудовною была справа створення на початку, і ще цудовніше справа откупавлення у повні часу, коли як пасхальне ягньо був охвярованы за нас Єсус Христос, який живей володарец на веки вечные. Амин. Сідайте. Читання книги Зиходу. У тыя дні сказав пан Майсею: «Чаму ти ускликаєш до мене? Скажи синам Ізраїля, нехай виходять. А ти подими кій свой, і притягни руку свою до мора, і поділи його. І пойдуть сини Ізраїля сярод мора по суші. Я ж зроблю жорсткими серця єгиптян, каб пайшлі яны услед за імі. І покажу славу мою на фараоне і усім войску ягоным, на колясницах і вершниках ягоных. І доведаються египтяне, что я пан, коли покажу славу мою на фараоне і усім войску ягоным, на колясницах і вершниках ягоных. І зрушыўся анёл Божий, які ішоў перад войскам Ізраїля, і пайшоў ззаду іх, а разом з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад, стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара цёмная для адных і асвятляла ноч другім, так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей прыцягнуў руку да мора, пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыў у сушу, і разлілася вада. І пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяной з правага і з левага боку. І пагналіся егіпцяне, і ўвайшлі за імі ў сярэдзіну мора уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе. І падвярнуў колы калясніцаў, што ім цяжка было рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякайма ад Ізраіля, бо пан воюе за іх супраць егіпцян». І сказаў пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнуліся воды да егіпцян, на калясніцы і вершнікаў іхніх». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яно вярнулася на сваё месца, і бегла вада насустрач егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў усяго войска фараона, якое пайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраіля прайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў пан Ізраіль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ пана і паверыў пану і Майсею, слузе ягонаму. Тады Майсей і сыны Ізраіля заспявалі песню пану. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся. Спяваю пану, бо ён узвысіўся, коня і вершніка яго скінуў у мора. Пан моя сила і моя песня, ён стаў маім збавленнем, і ён мой Бог, яго праславляю, і ён Бог Отца
калясніцы фараона і яго войска, ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі ў чырвоным моры. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Без да них праглынула, яны зышлі ў глыбіні. Правіца твоя, Пане, прославлена моцаю. Правіца твоя, Пане, перамогла ворога. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы, якое ўчыніў сваім жыллём, Пане. У святыні Пана, якую узвялі твои руки, Пан валатар навеки і назаўсёды. Спяваю Пану, бо ён узвысіўся. Молимся. Боже, в наши часы зяють давние Твои цуды, яки раней Твоей эмоцию вызволил Ты один народ от переследу фараона. Этаки терпер, разводы хросту ведешь усе народы до избавления. Учеников усе люди сталися духовными детьми, прайца Авраама и досягнули годности обраного народа. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. Так кажа Пан: «Сасмаглыя, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа вашая нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне. Паслухайце, і жыць будзе душа ваша. І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і святога Ізраэля, бо ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль ён дазваляе знайсці сябе. Клічце яго, пакуль ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі – гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы узвышаюцца над зямлёю, так і шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай. І яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць.
Так і слово маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніцца тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слово Божие. Будете черпать с крыницы избавления. Будете черпать с крыницы избавления. Вось Бог мое избавление, на я Господеюся и бояться не буду. Бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим избавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыницы избавления. Будете черпать с крыницы избавления. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное, и обвящайте сярод народов Яго справы. Нагадывайте, что снесло имя Ягоное. Будете черпать с крыницы избавления. Спявайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод тебе, святый Израиля. Будете черпать с крыницы избавления. Молимся, всемогутный вечный Боже, одиная надея свету Ты в устном и пророков вести у таемницы, что сполняются сегодня, умацу и ласкаво прагнение Твоего народа, бо только дякуючи Твоему натхнению, узрастает сноты Твоих верных праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Читання книги пророка Езехіеля. «І скіравана было Слово Божие да мяне, Сыне чалавечы, дом Ізраэля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і ўчынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пралівалі кроў на зямлі і знеслаўлялі яе ідоламі сваімі, і раскідаў іх сярод народаў, і яны рассеяліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое зняславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля, што так гаворыць Пан Бог: не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя, зняслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго, і даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог.
калі моя святасць праявіцца ў вас перад вачыма іхнімі. І я возьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і правяду вас у зямлю вашую, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усяго бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас, і дам вам сэрца новае, і дух новы, унутро ваше, і забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці, і дух мой удыхну унутро ваше, і зраблю так, што вы будзеце хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будзеце жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будзеце народам маім, і я буду вашым Богам. Гэта Слова Божае. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя Божа прагне Тебе. Душа моя прагне Бога, Бога живого, коли я пойду и з'явлюся перед Божьим обличчям. Душа моя Божа прагне Тебе. Я выходю со святочной громадой у цудовный шатер у Дом Божий, сярод воклича радости и с подякою. Душа моя Божа прагне Тебе. Пошли светло Твое и Твою правду, нехай яны мяне вядуть, яны привядуть мяне на Твою святую гору и до Твоего жиля. Душа моя Божа прагне Тебе. Я приду до Божьего алтаря, до Бога радости и веселья моего, и буду славить Тебе на арфе, Боже мой, Боже. Душа моя Божа прагне Тебе. Молимся. Боже, неизменное моці, вечное светло, глянь ласкаво на весь костел святый, и здесняючи одвечный намер Твой, и усупокой исполняй справу человечего збавления. Нехай весь свет спознає и убачить, что Ты зруйнованное подымаешь, состарелое обновляешь, и все вертаешь до першопочатковой целостности. Праз Христа, от якого все узяло початок, и який живей владарец на веки вечные. Амен. Хвала на вишинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже.
береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи свету, прими моление нашее. Яки сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Аминь. Молимся, Боже, Ты осветляешь эту наисвятейшую ночь, славою из мертвых повстания Пана, оживи у Твоим костеле Дух Божьего сыновства, как обновленные телом и душою мы отдано Тебе служили, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Аминь. Сідайте, будь ласка. Читання послання святого апостола Павла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя з ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з ім падабенствам смерці ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам у васкрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху, бо той, хто памёр, вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Хрыстус, уваскрыўшы з мёртвых, уже не памірае, смерць ужо не мае над ім улады, бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Хрысце Езусе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бо навеки милосерден.
звяшчаць справы Пана. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Камень откинутый будовниками стал головою в углах. Пан учинил гэта, і дзіўная в очах наших. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Калі мінула субота на світанні першага дня тыдня, прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў, адсунуў камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут. Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены. Ды ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых. І вось апярэджвае вас у Галілеі. Там яго ўбачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка, адышоўшы ад магілы са страхам і вялікай радасцю, пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачаць». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, калі ласка. Дорогие браты и сестры, гэта ўжо моя 32-я Пасха, якую я святкую як святар. І сёння на пачатку гэтай святой імшы так трошачки неяк было такое дрыжэнне, трымценне. Як заўсёды неяк спакайней было, але чалавек расце, як кажуць, чалавек сталее, разумнее. І неяк па-другому падыходзіць заўсёды да таго, што тычыцца Божых справаў. Я думаю, кожны з нас таксама з гадамі, і з гадамі, калі становіцца бліжэй, нават у сваёй душы думкамі, ведае, што калісьці трэба, і то хутка ўжо, стаць перад тронам Божым, больш задумваецца пра тое, а хто ж Бог для мяне. Я сёння падчас благаслаўленняў свянцонкі, альбо, можам сказаць, велікоднай ежы, даў такую думку для кожнага з нас. Мы верым у Бога, верым у Христа і верым, што Христос уваскрос. Мы будзем гучна усклікаць: «Христос уваскрос, сапраўды уваскрос, Христос з мартвых стал, правдзіве з мартвых стал». Будзем усклікаць гэтыя словы, але заўсёды трэба, каб дайсці да гэтых слоў, трэба прайсці праз душу сваю. Трэба прайсці праз пачуцці свае, праз сваё чалавецтва, праз самого сябе.
пройсці і падумаць, ці я веру Богу, ці я веру Христу, бо Христос нам адкрывае Бога. Наш Месія, сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, другая асоба Найсвяцейшай Тройцы. Мы бачым, што сам Бог адкрывае сам сябе. Хто бачыць мяне, бачыць Айца, кажа Христос. Гэта сын мой улюбёны, яго слухайце, кажа Бог Айцец, спасылаючы Духа Святога як сведчанне для тых, хто сабраўся. І таксама трэцяе, вельмі важнае, што мы таксама уваскрэснем. Гэтага найбольш чалавек баіцца. Я ўжо вам казаў калісьці, што адзін святар мне апавядаў, што ён пісаў працу пра тое, як у Беларусі і як Беларусі прымаюць уваскрэсенне Хрыста і ці вераць у сваё уваскрэсенне. Тое, што Христос уваскрос, вераць больш, чым 90%, а тое, што я уваскросну, то есть сам чалавек уваскрэсне, і 20% не вераць. І 20%. Чаму? Чаму такое пытанне? Бо баяцца Бога. Баяцца. Чаму баяцца? Баяцца ў тым сэнсе, што ведаюць, якое жыццё вядуць, і ці вядзе гэтае іх жыццё, штодзённасць іхняя вядзе сапраўды да ўваскрасення. Вось тут заўсёды пытанне, ці чалавек, каб прыйшлося памерці ў гэтую хвіліну, ці ён уваскрэсне з Христом. Ці ён уваскрэсне з Христом, гэта значыць, ці будзе мець жыццё вечнае. Гэтая праблема заўсёды лунае перад кожным чалавекам, заўсёды стаіць перад кожным чалавекам. І мы мімаволі, калі жывём у нашай штодзённасці, павінны задумацца, ці тое, што мы робім, ці вядзе гэта да ўваскрасення Хрыста, да ўваскрасення нашага. Да ўваскрасення нашага. Гэта вельмі важна. Мы ведаем, што мы тут жывем, хоць і часова на гэтай зямлі, калісьці станем, мы гаворым, жыццё пасля жыцця, станем у жыццё вечнае, якое будзе вечнае. І як мы станем перад Христом, і як мы далей правядзем вечнасць з Христом, ці далёка ад Яго, ці будзем назіраць і злавацца, і скрыгатаць зубамі, і плакаць, ці будзем у радасці нябеснай. Дарагія браты і сёстры, шмат спакусаў вакол нас знаходзіцца. Д'ябал не дрэмля, дэманы не дрэмлюць, яны адцягваюць чалавека ад збаўлення, ад добрага шляху. Але Христос сказаў: «Я перамог свет». Христос паказаў, як Ён адным сваім словам перамагае зло і самого дэмана. В якіх бы праявах не станавіўся дэман перад Христом. Нават д'ябал сам прыходзіў, каб кусіць Христа. А гэта было дапушчана Богам для таго, каб чалавек яшчэ раз пераканаўся, што Христос пераможца, што Христос на першым месцы. Увогуле, гаворыцца, што д'ябал не хацеў, рабіў усё магчымае і немагчымае, бо ён бацька кламства, абману, мы гэта добра ведаем, але таксама і забойца. Ён хацеў, каб быў знішчаны Христос, забіць Христа, учыніў, але ён не мог нічога зрабіць, каб не адбылося праз смерць Христа збаўлення для роду чалавечага. Ён ненавідзеў Найсвяцейшую Панну Марыю, і бачым, што гэта чыніць кожны дзень сваей ненавісцю да яе, бо яна знішчыла галаву ворага нашага збаўлення, галаву д'ябла. Яна, будучы чалавекам, будучы звычайным чалавекам, знішчыла галаву д'ябла, бо яна не паслухала яго, бо яна найбольшая, якую Бог назваў поўнай ласкі. Поэтому Бог дае для нас не толькі выратаванне, але дае для нас бронь, дае для нас зброю, дзякуючы якой мы можам перамагаць усе цяжкасці. Але заўсёды мы павінны памятаць, што мы павінны звярнуцца да Бога. У кожную хвіліну
якая б не была у нашым жыцці, у кожнай цяжкасці, у кожным клопаце, у кожным нават, знаеце, калі нават прыйшла для нас такая сітуацыя, што выдаецца, без таго ці іншага мы не можам жыць, а гэта розныя грахі, залежнасці нашыя, мы заўсёды можам звярнуцца да Бога і у пакоры папрасіць дапамогі Езуса Хрыста, у пакоры папрасіць дапамогі Найсвяцейшай Панны Марыі і святых нашых заступнікаў, і, напэўна, будзем выслуханы. Мы вельмі часта гаворым, што вось ёсць нейкія пракляцця, ёсць нейкае непаразуменне ў гэтым свеце, што ёсць забабоны, загаворы, нагаворы. Дарагія браты і сёстры, як яны могуць дзейнічаць на чалавека, калі чалавек спавядаецца і прымае камунію, прымае да сэрца Езуса Хрыста. Дзе Христос есть, там нема нікога іншага, калі мы адчынілі дзверы Христу. Дарагія браты і сёстры, зараз час споведзі, і яшчэ великаноцны час прадаўжаецца аж да Троіцы Святой, да ўрачыстасці Троіцы. Мы стараемся ў гэты час паспавядацца, прыняць Найсвяцейшы сакрамент. Хорошая споведь і вызнанне кожнага граху па імені аддзяляе нас ад зла, аддзяляе нас ад залежнасці. Толькі трэба чалавеку прызнаць гэты грэх, што ён зрабіў, і выспавядаць гэты грэх. Памятаем, што споведь вызваляе нас ад путаў злога, ад путаў смерці, смерці духоўнай. І гэта мы павінны запомніць і не баяцца ніколі споведзі. Баіцца споведзі чалавечай д'ябал і дэман. Яны баяцца. Тыя, хто ворагі нашага збавення, яны баяцца, каб чалавек не прыйшоў, паспавядаўся. Яны зробяць усё магчымае і немагчымае. Дадуць яму ганарлівасць, дадуць яму боязнь такую перад грахом сваім, дадуць яму ўсё. Але чалавек у Христе можа ўсё. Ува мне вы можаце ўсё, кажа Христос. Поэтому я заклікаю кожнага з нас паверыць Христу, паверыць усяму таму, што Ён гаварыў, паверыць, што мы воскреснем разам з Христом. І гэта напэўна, бо Ён першы воскрос. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Наймілейшыя, пакорна просім усемагутнага Бога Айца, каб спаслаў сваю ласку на гэтую ваду. Ад тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Христе як сваіх усынаўлённых дзяцей. Божа, дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён нас міласціва адновіць, каб мы заставаліся вернымі Духу Святому, якога прынялі ў сакраменце хросту.
Пане наш Боже, дапамажы ласкава нам, Тваім верным, бо, адчуваючы ў гэтую найсвяцейшую ноч, мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала ўрадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з салавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакрамэнце хросту былі пахаваныя з Христом у смерць, каб разам з ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы 40-дзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго спраў, і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаюся ў кожнага з вас. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Христа, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёй ласкаю захавае нас на жыццё вечнае ў Езусе Христе, Пану нашым. Амен. Зараз я акраплю ўсіх свянцонаю вадою. У гэты час можна спяваць песню. Дарагія браты і сёстры, гэта будзе асвячэнне народу, не асвячэнне ежы. Бо некаторыя думаюць, зараз вот капля вады пападзе мне на ежу, я ўцяку. Ежу я буду асвячаць пасля імшы, і будзе спецыяльная малітва для ежы, для асвячэння ежы, каб вы нам не папутаў хто-небудзь, бо разнае бывае, поэтому я вас вельмі прашу не запутацца ў гэтым.
ежа не была асвячона, але вада, якую вы маеце, на ўся асвячоная. Да. У святую ноч паяднання неба і зямлі у Езусе Христе з радасцю просім Бога нашага Айца. Молимся за святый костел, как он овещал свету воскресения Христа и был свидетелем Его перемоги над смертью. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов костела, как у тяжкие хвилины яны умацовывали своих верников особистым прикладом веры у Божий провид. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто сеет ненависть в сердцах людей, как наши молитвы и охвярность содейничали их навертанию. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за самотных и хворых людей, как ласка откупления умацовала у их надею на перемогу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, поєднаних з Богом, праз сакрамент покаяння, каб з Евхариста яны черпали силы для тривання у добрым. Тебе просим. Молимся за нашу евхаристичну супольність, каб наше життя було подякою Богу за найсвятейший дар откупления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Свечки можно загасить. Просим Божьей ласки, опеки на святейшей Панны Марии Яйца Фабияна для Дарьи Сакович. Тебе просим. Божьего благословения, заступництва Панны Марии Яйца Фабияна, здоровья для Алексея Острова. Тебе просим. Сегодня особливым чином и в интенции этой святой мши, и так молимся за померлых наших, бо сегодня особливый час, так и для их. Я ось не помню, хтось з яких святых говорил, что сегодня, коли Христос узыходит до отхлани, и Он выводит с чистца много-много душов, чистится маль, что пусты становится. Вот эти дни до недели Божьей милосердности, до наступной недели, это вельми такие дни, великие, моцные молитвы за своих близких, померлых. Я прошу вас, молитесь, каб яны узышлі до хвалы небесного, каб воскресли разом с Христом. Я молюсь и прошу за померлого Александра Дороша, за померлого Дмитрия Антона Босых, за померлую Ядвигу, Казимира, Ивана, Александра, Владимира, Валентину, Иосифа Петра. Молюся за померлую Татьяну. Молюся за тех, кто помер в этом годе, не доживши вось гэтай Пасхи, з наших родных, близких. Вечный отпочинок дай им, Пане, а свят... Прошу всемогутного и наисвятейшего Бога быть милосердным для людей тяжко хворых, для несправедливо покрывдженных, несправедливо осудженных. Тебе просим. Прошу благословения для наших ахвярадаўцаў, особливо тых, кто ахвяраваўся на наш арган. Молюся за іх, нехай Бог благословляе іх. І за ўсіх іншых, якія складаюць ахвяры на патрэбы нашай парафіі. Тебе просим. Боже наш добрый Ойче, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Твою любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё праз Христа, Пана нашага. Амин. Сядайце. Сльози з твару витирайте, проганяйте серця в гріх. Пісні радосно співайте.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, а и Отец Всемогутный. Просим Тебе, Пане, прими молитвы и дары Твоего народа, учини, каб гэтая ахвяра, якая бяре пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задатком вечного збаўлення праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і звагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, і Ён узяў грахі свету, и Своею смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життя про Свое з мертвых повстание. Тому за откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом з усіми святыми спявають Табе їм хвали, неспинно скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї. Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в едности с усім костелом у найсвятейшую ночь, з мертвых повстания Пана нашего Иисуса Христа, праз Яго покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Пане, успоминаючи збавчую муку Твайго Сина, а так само Його цудовне воскресіння у небо в шесте, і чекаючи от другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твайго костёла і прими Його як ахвяру, якой Ты пожадав быць умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і всіх, хто в ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прийми володарство Твое, де і ми сподяємося бить, каб разом з ними завжди радуватися Твоїй хвале, праз Христа Пана нашого, праз якого дорваєш світ усялякими добротами. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и мы з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликані на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амен.
Пану їм співаєм, Алілуя, і добриню Його славляєм, Алілуя. Благословен Ти, Пане, Бог Отцов наших, Аллилуйя, полный славы и усвященный навеки
Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови. И в бесконцей Твоей добрыни мой ласку з'єднать усіх, кого Ти узмацнив пасхальним сакраментом праз Христа, Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, на хвилинку сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Найперш, нехай Христос Пан благословляє кожного з нас на гэтую святую ноч. На гэтую святую ноч. Ще кажуть, ми тішимося і радуємося, ведаємо, що в гэтую ноч воскрес Христос, але по традиції нашій завжди ми гучно говоримо Христос воскрес на резурекцію. Так, у святую ноч нехай Христос Пан благословляє нас і відкриє свою радость свайго воскресення. Поважаныя, сёння будзе чуванне ночнае у нас у касцёле, і кіраваць чуваннем будуць ружанцовыя колы, малітоўныя групы. Хто жадае астацца, пабыць хоць гадзінку, цяпер ноччу прыйти, ці пад рана прыйти, пабыць на чуванні, калі ласка, запрошаны. Як біскуп Яшэўскі гаварыў у гэты чацвер, што гэта такая адзіная у годзе ноч радасці вялікай і правды нашей веры, бо Христос воскрес. Поэтому постараемся побыть с Христом у гэты час, побыть, каб калісьці тоже уметь прабываць заўсёды з ім на хвале у воскресення. Завтра у 6 гадзін раніцы адбудзецца на пачатку імшы рэзурекцыі працэсія з Найсвяцейшым сакраменту, 3 разы навокал касцёла пройдзем, а затым будзе святая імша. І святая імша ў дзень будзе 11 гадзіне ў нашым касцёле. У 6 гадзін таксама будзе рэзурекцыя ў Свержні, у 8 гадзін будзе у Ацэда і Жацерава, у 11 гадзін будзе Стоўцы і Сверынава. Вось такі распарадак імшаў на заўтрашні дзень. Запрашаю, і нехай Пан Усемагутны благаслаўляе. Таксама я хачу шчыра яшчэ раз падзякаваць за наш арган, і сёння віншую нашу арганістку Лену, якая, я не знаю, як гэта сказаць, это был дебют или что гэта гаворыць, як першы раз, это што, дебют, так кажуць, да? Вось, я быў сёння першы раз на аргане грала, я скажу, пані Лена, да, хорошо, знаете, по сённяшнім меркам гэта, ну, 8 добрая. 8 добрая, это самое. Ну, это вельмі добра на першы раз, знаете, чалавек не граў на аргане ніколі, кажуць, поэтому на насапраўдным, я имею в виду, з ногами, кажуть, там мало з руками, так яшчэ ногами трэба граць. Ну, вот. Можа, з ногами не адразу получаецца, але паступова. Дзякую шчыра я вось за вашу отвагу, смеласць. Это важно. Паважаныя, таксама дзякую ўсім ахвярадаўцам, усіх, хто прычыніўся да гэтай справы аргана, бо гэта сапраўды справа была вялікая, справа была такая для нас, такое выпрабаванне, і шмат сродкаў пашло, і ўсяго. Я ўжо шмат гаварыў на гэтую тэму, але гавару, дзякуй, хто прычыніўся. Я буду вельмі ўдзячны, калі там яшчэ закрыць пару такіх невялічкіх дырачак, што тычыць гэтага аргана. Калі хто захоча ахвяраваць, з тых, хто, можа, не ахвяроваў ні разу нічога, я буду вельмі ўдзячны. Таксама дзякую за вашу працу, якую вялі тут навокал касцёла, прыбіралі. Дзякую з тым, хто прыбіраў усё тут у касцёле, пані Аня, тут Наташа, каманда. Маладцы, шчыра дзякую вам, сапраўды гэта тут знаходзіліся цэлы час, як кажуць, каб касцёл прыгожа
Дякую, міністранти сьогодні справилися, вельми добре, молодці, з літургією, знаєте. Перший раз я спокійний був моцно, так, за ці всі роки. Було вельми спокійно на цій літургії, ось чомусь тепер, особливо на вулиці, це свячення не було, я ні одної нервної клітки не попортив, розумієте, це уж... Поэтому вельми добре справилися всі, і це велика радість. Ось, і святкуйте, старайтеся, кажуть, у міри так святкувати, каб мера була на святкування так само, бо завсёды можна пересвяткувати, але каб мера була завсёды. Нехай Боженька благословляє вас, прийміть Боже благословення. Зараз ще у нас ще тут віншування прислали, зараз зачитаємо. Сядьте ще, віншування. Паважаны ксёндз Ігор і парфіяне касцёла, прыміце сардэчнае віншаванне са святам Воскресення Христова. Гэтае свята нясе ў сабе глыбокі сэнс веры ў вечныя ідэалы дабра і справядлівасці. Светлы Вялікдзень нагадвае аб непераходзячых маральных арыенцірах, узаемнай павазе, шанаванні старэйшых, міласэрнасці, спагадзе, бескарыслівым клопаце аб блізкім, шчырай любові да роднай зямлі. Вера заўсёды была і застаецца маральным стрыжнем беларусаў, невычэрпнай крыніцай натхнення на вялікія здзяйсненні на карысць бліжніх, свайго народа і роднай краіны. Яна дапамагае захаваць і прымножыць традыцыі і культуру, аб'ядноўвае нас у імкненні да стварэння ў імя міру. У велікодныя дні сэрца кожнага верніка напаўняецца вялікай радасцю, якая ўмацоўвае дух, усяляе надзею на светлую будучыню. У такія дні па-асабліваму ўспрымаецца значнасць міра і згоды, шчырасць і ўзаемаразумення. Упэўнены, што шанаванне хрысціянскіх каштоўнасцей будзе і ў далейшым садзейнічаць умацаванню адзінства на беларускай зямлі. Няхай святочныя ўрачыстасці сагрэюць вас цяплом хатняга ачага, надзеяй і любоўю. Жадаю вам моцнага здароўя, шчасця, поспехаў у працы, удачы ў рэалізацыі добрых задум. З павагай, старшыня Слаўцоўскага раённага выканаўчага камітэта Атрушкевіч. Дякую шчырае за віншаванне. А зараз устаньце, удзялю благаслаўлення. Адразу памалюся тыя, хто прынёс гэтае. Вось калі падыдуць, то есть после благословления тыя, хто прынёс да пасвянчэння, яшчэ хай падыдуць потом адразу сюда бліжэй да алтара. Пан з вами. Схіліце головы на благословленне ў сённяшнюю пасхальную урачыстасць. Няхай благословіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Амén. Бог, які праз уваскрасення свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Аллилуйя. Славуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Співайте пісню великодную.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пане Єзу Христе, Ти в день перед мукою і смертю загадав учням подрихтовать пасхальную вечеру. У день Воскресения принял запрошение 2 учнів, сел з ними за стол. А поздним вечером пришел до апостолов к образам зими спожить вечеру. Просим Тебе, дай нам с верою переживать Твою присутность сярод нас подчас святочной гостины. У день Твоей перемоги, каб мы могли радоваться уделу Твоим житию воскресенье. Хлеб живый, який сышоў з неба, Ты ў святой камуні даеш жыццё свету. Благослови гэты хлеб і ўсё святочнае печыва на ўспамін хлеба, якім Ты накарміў народ, што слухаў Тебе на пустыні, і які пасля свайго ўваскрасення Ты падрыхтаваў каля возера для сваіх вучняў. Баранку Божий, які перамог зло, і абмыў свет з грахоў, благослови гэтыя кілбасы, вяндліны і ўсе стравы, якія мы будзем спажываць на ўспамін пасхальнага баранка і святочных страў, якія Ты разам з апосталамі спажыў на апошняй вячэры. Благослови таксама гэтую соль, каб ахоўвала нас ад сапсаванасці. Хрысце, жыццё і воскресенье наше, благослови гэтыя пасхальныя яйкі, як знак новага жыцця, каб мы, дзелячыся імі ў кругу сем'і, блізкіх і гасцей, маглі таксама дзяліцца адзін з адным радасцю Твайго прабывання з намі. Дай нам усім дайсці да Твайго вечнага гасціны, туды, дзе Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Вашыя сем'і, вас нехай благословіць Бог усемагутны, Отец, Сын і Дух Святы. Амен. Лена Фабіяна саграй яшчэ. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоего, Отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амен.